На ўзбярэжжы маляўнічага возера Жэневы у аднайменным горадзе ёсць помнік у выглядзе велізарнага зламанага крэсла. Ён стаіць прама насупраць аднаго з галоўных офісаў ААН, арганізацыі, якая створана для спрыяння міру ва ўсім свеце, адстойвання правоў чалавека, падтрымкі ўстойлівага развіцця і прававых рашэнняў канфліктаў. Зламаная ножка сімвалізуе праблему распаўсюджанасці наземных мінаў на тэрыторыях, дзе раней вяліся баявыя дзеянні. Помнік павінен служыць пастаянным нагадваннем усім палітыкам, якія наведваюць офіс ААН у Жэневе. Аднак ён таксама можа сімвалізаваць зламанасць і немагчымасць адказу на сучасныя выклікі з боку ААН як органа. Першапачаткова помнік быў усталяваны ў жніўні 1997-га, наперадні прыняцця Аттаўскай дамовы, якая мусіла забараніць прымяненне, вытворчасць і распаўсюд супрацьпяхотных мінаў. Аднак прыняцце дамовы зацягнулася ажно на 2 гады, а потым яе падпісанне шматлікімі краінамі зацягнулася яшчэ на 10 год і цягнецца аж да сённяшняга дня. І гэта далёка не самы краснамоўны прыклад неэфектыўнасці ААН. Шматлікіх фундаментальных прынцыпаў гэтай арганізацыі даўно не прытрымліваюцца самі краіны-заснавальніцы, а праца органаў ААН суправаджаецца скандаламі і сапраўднымі факапамі. Як і сидзячы на крэсле са сламанай ножкай, ААН дастаткова аднаго няправільнага руху і ўсё ўпадзе, зламаецца і разваліцца цалкам і назаўсёды. Аднак, ці ўсё так дрэнна на самой справе? Давайте разбярэмся. Я Даніла Лаўрэцкі, і ты на канале Моладзевага блоку. Для пачатку давайте пабачым, як працуе ААН. ААН базуецца на прынцыпе «адна краіна, адзін голас» і уяўляе сабой пэўны форум народаў свету. У тэорыі усе краіны маюць аднолькавыя правы, нягледзячы на свой памер, насельніцтва і эканамічнае развіццё. Аднак на практыцы ўсё не зусім так. Існуе магчымасць знешняга ўплыву на пэўныя малыя краіны, фінансавае лабаванне, а таксама нераўнапраўе ў межах Савета бяспекі ААН. Пры гэтым ААН дае унікальныя магчымасці для сусветнай дыпламатыі. Прадстаўнікі краінаў могуць абмяркоўваць пытанні не толькі тэт-а-тэт ці ў пэўных групоўках, але і ўсе разам. Трыгерам для ўзнікнення ААН стаў найбуйнейшы ўзброены канфлікт у гісторыі чалавецтва. Гэта Другая сусветная вайна. Пасля яе стала канчаткова зразумела, што як бы цяжка не давалася дыпламатыя, яе вядзенне і ўтрыманне будзе выгодней для ўсіх гульцоў у свеце. У гэтым сэнсе ААН гэта не нейкая чарадзейная палачка, якая павінна спыняць войны і адмяняць катаклізмы. Не. Роля ААН у больш прагматычным падыходзе. Былы генеральны сакратар Даг Хаммаршальд слушна заўважыў, што Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў была створана не дзеля таго, каб прывесці нас у рай, але каб выратаваць нас ад пекла. Дзейнасць ААН базуецца на напісаным у далёкім 1945 годзе статуце і забяспечваецца 6 асноўнымі органамі: Генеральнай асамблеяй, Радай бяспекі, Міжнародным судом, сакратарыятам, Радай па эканамічных і сацыяльных пытаннях і Радай па апецы. Генеральная асамблея – гэта тое месца, дзе голас маюць усе краіны, а працоўным інструментам генасамблеі з'яўляюцца рэзалюцыі, неабавязковыя для выканання пастановы, якія прымаюцца простай большасцю ўсіх галасоў. Рада бяспекі, у сваю чаргу, валодае больш рэальнай уладай. Яна можа накладаць абавязковыя для выканання санкцыі, адпраўляць міратворцаў, а таксама прымаць рашэнні, датычныя глобальнай бяспекі. З 15 месцаў у Радзе бяспецы 5 зарэзервавана пад пастаянных сябраў, а 10 абіраюцца кожныя 2 гады з астатніх краінаў. За пастаяннымі сябрамі таксама замацаванае знакамітае права вета. Яны могуць перашкаджаць прыняццю любых рашэнняў, нават калі ўсе астатнія 14 краінаў будуць за. Гэта можа паказацца непрактычным, але за гэтым стаіць рацыянальная ідэя. Такія моцныя дзяржавы, як ЗША, Расія ці Кітай, могуць проста прыпыніць свой удзел у глобальнай пляцоўцы, калі іх умовы не будуць улічвацца пры прыняцці рашэнняў. Ва ўсялякім выпадку менавіта такой логікай кіраваліся айцы-стваральнікі ААН.
Але пра гэта мы паразмаўляем трошкі пазней. Для легальнага вырашэння канфліктаў выкарыстоўваецца міжнародны суд ААН, судовая галіна міжнароднай улады, якая складаецца з 16 суддзяў розных краінаў свету. Міжнародны суд базуецца ў знакамітай Гаазе, і ў тэорыі яго пастановы носяць абавязковы характар. Для агульнага менеджменту ААН выкарыстоўваецца сакратарыят. Сакратарыят узначальваецца генеральным сакратаром, які прызначаецца Генасамблеяй па рэкамендацыі Савета бяспекі на 4-гадовы тэрмін. Генсек, як і сакратарыят у цэлым, валодае вельмі абмежаванай уладай і не можа вырашаць агульнапалітычныя пытанні. З гэтай нагоды ў сваёй дзейнасці сакратарыят хутчэй сыходзіць з пастановаў яшчэ аднаго органа – Рады па эканамічных і сацыяльных пытаннях. Спадзяюся, што вы яшчэ не заблыталіся. Эканамічная і сацыяльная рада каардынуе супрацоўніцтва паміж дзяржавамі ў эканамічных і сацыяльных пытаннях. Пад яе кіраўніцтвам ажыццяўляецца і накіраванне спецыяльных установаў, такіх як Сусветная арганізацыя аховы здароўя, Міжнародны валютны фонд, Сусветны паштовы саюз, ну і гэтак далей. І вядомая колькасць аанаўскай дзейнасці звязаная менавіта з гэтымі установамі, бо праз іх Сусветная арганізацыя мае непасрэдны кантакт з народам. Як, напрыклад, з праграмамі па змяншэнню голаду ў Афрыцы ці барацьба з эпідэміямі і пандэміямі па ўсім свеце. Апошнім па спісе і на дадзены момант па значнасці органам ААН з'яўляецца так званая Рада па апецы. Яе роля заключалася ў тым, каб пад міжнародным мандатам кіраваць былымі калоніямі ці страчанымі па выніках Другой сусветнай вайны тэрыторыямі. Апошняй такой тэрыторыяй была Палау, астраўная дзяржава ў Ціхім акіяне, якая атрымала незалежнасць толькі ў 1994 годзе. Агульны гадавы бюджэт ААН разам з усімі профільнымі інстытуцыямі складае парадка 15 мільярдаў даляраў. Для параўнання гэта трошкі больш за гадавы бюджэт Беларусі. Фінансуецца ААН за кошт падаткаплацельшчыкаў, у першую чаргу найбуйнейшых эканомік свету. Але на што менавіта ідуць гэтыя грошы? Ці працуе ўся гэта велізарная і заблытаная махіна так, як гэта планавалася першапачаткова? І ці не настігне ААН лёс яе папярэдніцы, Лігі нацый? Пачнем з відавочнага. ААНаўская структура патрабуе рэформы. Першапачатковая архітэктура ААН з пастаяннымі сябрамі Рады бяспекі проста не пасуе для сучаснага палажэння справаў. За амаль 80 год існавання ААН яе шэрагі папоўніліся 142 новымі краінамі. Пастаянныя сябры, такія як Расія ці Великабрытанія, ужо не маюць такога ўплыву на свет, як гэта было раней. У тым ліку ў свеце з'явіліся новыя моцныя гульцы, такія як Індыя, Бразілія ці Нямецчына. Ну, Нямецчына не вельмі новы, але, так скажам, яна перазапусцілася. Права вета, нягледзячы на сваю глыбокую філасофію і рацыянальны сэнс, таксама не дае дадатковай вагі і сэнсу гэтай структуры. Пастаянныя сябры, па сутнасці, могуць груба парушаць папярэднія дамоўленасці, а таксама асновы палажэнняў ААН, як гэта робяць Расія ці нават ЗША. Права вета гарантуе немагчымасць уплыву на ўнутраныя справы пастаянных сябраў і іх саюзнікаў з боку міжнароднай супольнасці. Але пры гэтым яны самі гэтым правам могуць карыстацца. Дарэчы, галоўным блакіроўшчыкам рашэнняў Рады бяспекі ААН з'яўляецца, хто б вы думалі, Расія /Савецкі Саюз. Не меншай праблемай з'яўляецца забюракратызаванасць і неэфектыўнасць праграмаў ААН. У асноўнай масе гэта тыя ж самыя цёткі з начосамі з гарвыканкамаў, толькі ў сусветным маштабе і без рычагоў уплыву на іх з боку народу увогуле. Па сутнасці, гэта такія бюракраты для бюракратаў і кантроль якасці ў падобных структураў на адпаведным узроўні, то бок ніякі. Шматлікія фейлы нават кропкавых ААНаўскіх праграмаў гэта добра дэманструюць. І праблема нават не ў тым, што хтосьці дрэнна выконваў сваю працу. Па шчырасці, факапы ёсць паўсюль і ўсіх. У прыватным сектары, на дзяржаўным узроўні і, канешне ж, на ўзроўні міжнародных арганізацыяў. Праблема тут у маштабе і чаканнях, якія стварае праект ААН. Ён дае надзею, але надзея гэтая ложная. Мы, народ, перакладаем адказнасць за нашыя лёсы, лёсы нашага рэгіёну,
нашага атачэння, нейкім далёкім ад нас дзядзькам і цёткам, спадзяваючыся на тое, што яны там самі неяк за нас вырашаць. Гэта датычна і пытання экалогіі, і пытання эканамічнага развіцця, і пытання міжнародных адносінаў, і, канешне ж, пытання правоў чалавека. Шматлікія праваабаронцы, ды і простыя людзі спадзяюцца, што палітычна рэпрэсаваным беларусам можа дапамагчы універсальная юрысдыкцыя, што нейкая абстрактная міжнародная супольнасць можа моцна стукнуць кулаком і рэжым перастане саджаць сваіх грамадзянаў. А праўда ў тым, што не існуе ніякіх сапраўдных рычагоў, якія маглі б уплываць на аўтарытарныя рэжымы. Больш за тое, аўтарытарныя рэжымы з'яўляюцца неад'емнай часткай ААН і, па сутнасці, могуць нават задаваць сваю павестку. Гэта наглядна дэманструе цяперашні склад Рады ААН па правах чалавека, дзе сярод іншых такія краіны, як Кітай, Саудаўская Аравія, В'етнам і нават Куба. Гэта нармальна, што ўсе краіны маюць голас, у гэтым сэнс ААН як структуры. Але якія дакладна правы могуць прасоўваць гэтыя краіны? Права на генацыд ці на абезгалоўліванне дзяцей? На жаль, правы чалавека, якія павінны быць краевугольным камнем ААН, таксама разглядаюцца праз прызму аўтарытарных рэжымаў. Замест таго, каб гарантаваць непахісныя правы на свабоду ад дзяржаўнага гвалту у выглядзе прызыву войска ці абмежавання свабоды слова, усеагульная дэкларацыя правоў чалавека дэлегуе дзяржавам кіраванне рознымі сацыяльнымі праграмамі. Вы запытаеце, а што тут дрэннага? Што такога ў праве на годны заробак ці бясплатную адукацыю? А тое, што гэта навязвае ўсім жыхарам планеты сацыяльны кантракт, які ніхто з нас не падпісваў. І тут нельга праводзіць аналогію з, напрыклад, правам на свабоду слова ці месца жыхарства. Таму што гэтыя правы мы маем проста па факце нараджэння, незалежна ад вынікаў нашай працы і нашага існавання. Гэта у тым ліку дазваляе аўтарытарным краінам эміграваць пад выканальнікаў правоў чалавека і карыстацца прывілеямі атрымання аанаўскай падтрымцы. Вось, напрыклад, ёсць такая праграма мэтаў устойлівага развіцця. Мабыць, вы калісьці чулі. Гэта такі агульны план чалавецтва ў розных галінах, які бяруцца выконваць розныя краіны свету і ў тым ліку атрымліваюць на гэта падтрымку ААН. У межах праграмы школьнікам і студэнтам распавядаюць, якая Беларусь класная, сколькі ўсяго выканала. І захаванне экасістэм, і годная праца, эканамічны рост, і недарагая чыстая энергія, і ўсе агульная якасная адукацыя. Вось якія мы малайцы. Але якім чынам? За кошт чаго? Шмат у чым за кошт правоў чалавека. Беларусь карыстаецца прымусовай працай, утрымлівае штучную эканоміку пры падтрымцы Расіі, стварае фэйкавыя органы самакіравання пры універсітэтах. Ужо не кажучы пра тое, што падобныя праграмы універсальны і іх выкананне можа быць проста неактуальнымі для краіны X. ААН патрэбная рэформа. Пляцоўка павінна стаць больш канкрэтнай у сваім каштоўнасным арыентыры, а прынцып прыняцця рашэнняў павінен быць перагледжаны. Інакш яе чакае той жа лёс, што і Лігу нацый, а няздольнасці Лігі нацый прывялі да найбуйнейшага канфлікту ў гісторыі чалавецтва. Не забудзьцеся паставіць лайк і пакінуць каментар. Гэта вельмі важна для нас. Таксама вы можете падтрымаць нас данатам альбо падпісацца на Patreon. Гэта можа прама паўплываць на нашу магчымасць рабіць кантэнт у будучыні. І мы разлічваем на вашу падтрымку. З вами быў Даніла Лаўрэцкі і да сустрэчы ў наступным відэа.